Ці мае тады сэнс ствараць рэйтынг беларускіх гарадоў? Не толькі не да законаў, але і не да рэйтынгу. Гэта вельмі тыповы такі савецкі паказнік. Яны гэта не спрабуюць неяк выпраўляць. Горад, які не выстраліў. Іншых шляхоў, на жаль, няма. Здароўкі, вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Так сталася, што напрыканцы мінулага года Цэнтр новых ідэй апублікаваў чарговы рэйтынг беларускіх гарадоў. Калі вы яшчэ не паспелі азнаёміцца з агульнай табліцай, то зрабіць гэта можна на адмысловым сайце. А сёння з дырэктарам Цэнтра новых ідэй Антонам Раднянковым я не толькі як вядоўца падкаста, але і як суаўтар рэйтынга хацеў бы абмеркаваць, якія інсайты мы маем па яго выніках. А таксама падзяліцца думкамі аб тым, што з гэтым усім далей рабіць уладам ды мясцовым жыхарам. Антон, слухай, як так сталася, што ў чарговым рэйтынгу колькасць гарадоў для ацэнкі раптам павялічылася аж на да 40 населеных пунктаў? Прывітанне, Яўген, прывітанне ўсім слухачам. Адносна павелічэння. Насамрэч, наш рэйтынг, конечно, вырас даволі істотна з моманту, з версіі 2018 года. Я думаю, гэта, ў прынцыпе, нармальна, бо людзі ў гарадах жывуць. Беларусь з'яўляецца вельмі урбанізаванай краінай, больш 75% пражывае ў гарадах. І, канешне, цяжка параўноўваць некаторыя там гарады, асабліва маленькімі з дробнымі, але гэта сённяшняя рэчаіснасць. Калі людзі там жывуць, мы павінны нейкім чынам гэта замяряць. Мы павінны нейкім чынам гэта параўноўваць. Але наколькі аб'ектыўна можна параўноўваць тыя ж Брэст ды Крычаў? Насамрэч, настолькі можна параўноўваць, наколькі гэтыя гарады адрозніваюцца. Так? То бок, зразумела, Брэст адзін з самых паспяховых беларускіх гарадоў прямо цяпер, так? Крычаў дзесьці ўнізе знаходзіцца. Але тым не менш, мы іх параўноўваем, мы бачым дынаміку, мы бачым зноў жа рэгіянальную дынаміку. Калі ты пачынаеш вось гэта рабіць, параўноўваць такую колькасць гарадоў, ты пачынаеш крыху разумець увогуле сітуацыю ва ўсёй памерах усёй краіны, нейкія там тренды, якія адбываюцца ў памерах усёй краіны. Напрыклад, у гэтым рэйтынгу мы, калі зрабілі гэты 40 гарадоў, мы пабачылі, што вось гэтыя дробныя гарады і мястэчкі заходняй Беларусі маюць значна лепшыя паказчыкі ў параўнанні з такімі ж гарадамі на ўсходзе Беларусі, так? Дзякуючы гэтаму мы заўважылі вось гэтыя нейкія асаблівасці, так? Пачынаем капаць далей, разумеем, што звязана гэта там тым ліку там з мяжой, эканоміка крыху лепш, дэмаграфія крыху лепш, значна лепшая якасць жыцця будуць у гэтых гарадах. Так, таму гэтыя даследаванні якраз такі дазваляюць лепш зразумець краіну, якой мы жывем. Бо насамрэч Беларусь застаецца шмат у чым недаследаванай. І гэта звязана ў тым ліку з тым, што не так шмат дадзеных ёсць, мы пра гэта, думаю, будзем пазней казаць. Але агулам якраз такі вось такія працы, як рэйтынг беларускіх гарадоў, дазваляюць нам лепш гэта разумець. І ў будучыні, мабыць, гэта і будзе дапамагаць рабіць нейкія высновы, у тым ліку для людзей, якія кіруюць гэтымі гарадамі. А што з вынікаў цябе асабіста парадавала ці, наадварот, расчаравала? Так, калі казаць, што мяне асабіста парадавала, напэўна, я не магу сказаць, што я вельмі здзіўлены вынікамі, бо, ў прынцыпу, гэтыя тэндэнцыі, якія зараз яны працягваюцца з рэйтынга і 19 года, і з 18 года. Што было мне асабіста цікава, калі мы рабілі гэты рэйтынг, я бы так сказаў. Гэта якраз такі паглядзець на тыя гарады, у якіх у 20-м годзе было самае жывое грамадства, да? Самая жывая гэтая гарадская супольнасць. Мы доўга думалі, як гэта можна зрабіць, але ёсць платформа «Голас». Ребята з «Голаса» падзяліліся гэтымі дадзенымі з намі, і мы змаглі зрабіць, я думаю, сапраўды даволі унікальную рэч, параўнаць гарады па удзелу грамадзян у летняй кампаніі 20-го года, ускосна праз «Голас». І там таксама знайшлося гэтыя цікавыя тренды, назовем, цікавыя нейкія асаблівасці, так? Па сутнасці, калі казаць пра самыя пратэсныя беларускія гарады, можна выдзеліць 3 групы. Першая група – гэта відавочна Мінск. Ён з вялікім адрывам самы першы у гэтым рэйтынгу. Так. Мінск і гарады сталічнага рэгіёна. Гэта Маладзечна, гэта Дзяржынск. Другая група – гэта заходнія гарады. Гродна, Брэст, Ліда, Бяроза. Гэта ўсе гарады, яны ўваходзяць таксама ў дзесятку самых пратэсных гарадоў.
І трэцяя група гэта прамысловыя модныя гарады. Жодзіна, Салігорск, Жлобін. У гэтых гарадах таксама грамадзяне былі вельмі актыўныя. Так, вось гэта тры групы, па-мойму, даволі цікавыя. Абласныя цэнтры ўсходу даволі пасіўныя. Магілёў знаходзіцца толькі на 27 месцы сярод удзелу людзей у голасе. Віцебск на 29 месцы. Гомель крыху лепш на 25 месцы, але ўсё роўна гэта самы-самы ніз. А апошняе месца 40 якраз такі ў Крычы. То бок відавочна бачна, што гарады з усходу былі менш актыўныя. Гарады з захаду былі нашмат больш актыўныя. Падзялюся сваімі развагамі. Мяне парадавала, што нават невялікія гарады ў выніковай табліцы пасунулі некаторыя абласныя гарады. І Жодзіна, і Дзяржынск, і Ліда. Я думаю, што для ўлады ў тым жа самым Магілёве, который апынуўся на 12 месцы, да, і для тамтэйшых жыхароў гэта нагода прызадумацца. З гэтым варта нешта рабіць. Што мяне расчаравала і засмуціла, гэта боль за ўсход Беларусі, таму што гэта такі боль усходніка, гэта шкада, што нашыя гарады так адстаюць. І мне здаецца, у гэтым плане рэйтынг вельмі карысны, бо ён дазваляе змагацца са стэрэатыпамі. Там што мы ж яшчэ з савецкіх часоў дагэтуль лічым, што той жа Гомель у нас другі па велічыні горад краіны. І, адпаведна, другі па ўсіх астатніх паказніках аўтаматычна. А ў рэальнасці ў нас ужо даўно Брэст і Гродна абагналі Гомель. Асобны боль у мяне за Бабруйск. Вялікі горад, а ў ім нават дагэтуль няма свайго універсітэта, што мы ўжо прыгадвалі ў адным з папярэдніх выпускаў нашага падкаста. І ў выніку Бабруйску засталася паміраючая прамысловасць, праблемы з экалогіяй і невыкарыстаны вялікі патэнцыял, як я веру. Горад, які не выстраліў. Бабруйск. Так, сапраўды, і Гродна, і Брэст зараз зусім іншыя гарады. От я памятаю нават па свайму ўласнаму досведзе, мы ж разам з табой з Гомеля раслі. Вот я памятаю, калі я рос, сапраўды, у тебя вот з дзяцінства разуменне, што Гомель гэта другі па велічыні горад. Ёсць развагі, вось гэтыя, ну, не чуткі, ёсць гэта такія паўжарты пра тое, што метро водка бы пабудавалі, так? Я памятаю, доўга чакалася, калі ж Макдональдс будзе у Гомелі. То бок нейкія рэчы, якія былі толькі у Мінску, гамельчукі таксама ўспрымалі, што вось добра, калі гэта было і ў нас, так? Бо нейкім чынам параўноўвалі Мінск, Гомель, другі горад. Але калі зараз паглядзець, сапраўды, Гродна і Брэст вырваліся настолькі наперад, што зараз, канешне, і палітычны крызіс, і каранавірус гэта ўсё прыбіў, але Гродна сапраўды рухаўся па трэку пераўтварэння у беларускі Львов. Пачалі ехаць турысты. Пачала развівацца там сфера рэстараны, я не ведаю, помнікі адбудоўвацца і гэтак далей. Горад пачаў сапраўды вельмі дынамічна змяняцца. Гэта пры тым, што горад сам па сабе яшчэ даволі малады, там маладое насельніцтва. І Гомель пачаў неяк блекнуць. Гэта, я думаю, тым ліку звязана з тым, што і прамысловасць, тыя прамысловыя прадпрыемствы, якія ёсць у Гомелі, яны таксама ў заняпадзе. І атрымліваецца вялікі такі прамысловы горад, пачынае ператварацца не ў Дэтройт, канешне, так, але вось блекнуць і ісці ніжэй у тым ліку рэйтынгу. Мне па выніках рэйтынга яшчэ падалося, што вельмі шмат людзей, которые азнаямляліся з вынікамі, блыталі яго з рэйтынгам менавіта камфортнасці пражывання ў беларускіх гарадах. І шмат хто ў выніку абураўся, ды нават пісаў, як так можа быць, што наш горад так высока апынуўся ў выніковай табліцы. У нас праблемы з экалогіяй, у нас няма куды схадзіць, у нас нічога не адбываецца. Нейкі няправільны ў вас там рэйтынг. Але гэта ж вялікая праблема. Як адэкватна для ўсіх гарадоў замераць тыя ж самыя экалагічныя паказнікі, развіццё культуры ці мясцовай грамадзянскай супольнасці? Па-першае, цалкам з табою згодны. Хоць у нас ёсць асобнае вымярэнне, якое называецца якасць жыцця, ўсё роўна все так і інакш на агульныя вынікі глядзяць на вынікі па а як там камфортна гэта жыць. І гарады-спадарожнікі, Смалявічы і Дзяржынск, якія у выніковай табліцы даволі высока, так, Смалявіч на 12 месцы, Дзяржынск на 7 месцы. Яны якраз такі людзей уводзяць ступор. Але тым не менш, калі там добрыя заробкі, калі гэта малады дынамічны горад, ну так, зараз там якасць жыцця саступае, але ў прынцыпу гэта будзе паляпшацца. Увогуле, калі мы толькі ў самым пачатку думалі пра гэты рэйтынг у 2018 годзе, адразу разумелі, што ёсць рэчы, якія, на жаль, цяжка замерыць. Мы кожны год спрабуем дадаць нейкім чынам магчымасць вымяраць экалагічную сітуацыю. Але, на жаль, якасць дадзеных, якія збіраюцца, і даставернасць гэтых дадзеных, яны проста не дазваляюць гэта дадаць. Ну, мы нават не можам замерыць якасць паветра ў гэтых гарадах, так?
бо там ёсць вельмі шмат асаблівасцяў, як гэта пабудавана ўвогуле сістэма замер якасці паветра ў гарадах у межах самой краіны. І гэта хутчэй нават адлюстроўвае стан у самой краіне. Так? То бок, умоўна кажучы, калі ўлады не вельмі моцна хвалююцца пра экалогію, то і няма вельмі дэталёва нейкага кантролю за гэтай сітуацыяй. Так? Яны не сочаць за тым, як развіваюцца падзеі ў розных гарадах. Яны гэта не заміраюць. Яны гэта не спрабуюць неяк выпраўляць. І, адпаведна, ты не можаш гэта нейкім чынам заміраць. Бо калі дзяржава, якая мае самыя вялікія магчымасці ў нашай краіне, яна за гэтым не сочыць, то і ты можаш толькі ўскосна нейкім чынам за гэтым глядзець. Зноў жа, з той жа экалогіяй, нават тое, што у нас заміраецца, насамрэч, часцей гэта па нейкіх савецкіх стандартах. Гэтыя стандарты вельмі часта звязаны з нейкімі там прамысловымі паказчыкамі. Зноў жа, тут, калі там завод, то выкіды не павінны быць больш за гэты паказчык, калі там дарога, то выкіды павінны быць не больш за гэты паказчык. І наша сістэма пабудована такім чынам, што ўсе як бы спрабуюць гэтыя дадзеныя занізіць, паказаць, што ўсё добра, а не вырашыць нейкія праблемы. Так, то нават тыя дадзеныя, якія ёсць, надзвычайна як бы зроблены такім чынам, каб быць меншай, чым сапраўды. Калі там будуецца нейкая станцыя па замеру паветра, яна адносіцца туды, дзе менш выкідаў, ці той горад, дзе менш выкідаў. То бок ўсё так адмыслова зроблена, што даставерна гэта нават не замерыць. Так, мне вельмі не хапае такой статыстыкі. Бо мы шмат чулі пра экалагічныя праблемы ў тых жа Светлагорску, Магілёве ці Брэсце, але адэкватна ацаніць усё не выяўляецца пакуль што магчымым. І мне наогул здаецца, што статыстыка ў нас збіраецца для каўкі і справаздачы перад кіраўніцтвам. Гэта нікому не патрэбныя асабліва нейкія дадзеныя. Шмат па якіх параметрах наогул, калі яны і збіраюцца, то па састарэлых крытэрыях і параметрах. У мяне ёсць прыклад. Тая ж колькасць устаноў грамадскага харчавання. Гэта вельмі тыповы такі савецкі паказнік. Але калі за саветамі ўсе установы былі больш-менш аднолькавай, не заўжды лепшай якасці, то зараз у нас і рэстарацыі розняцца між собою вельмі істотна, і кавярні, ды нават сталоўкі не адна роўная іншай. Адпаведна, гэты параметр ён ужо не працуе. Ён не дае поўнай карціны. А як вымяраць культуру? Можа, у будучыні неяк навучымся сябе вывучаць і разумець сваю краіну ў лічбавым ды іншых вымярэннях, але пакуль што не атрымліваецца да канца. А вось калі паглядзець на тренды, якія мы выявілі пры стварэнні рэйтынгу, тое, што пазітыўна ўплывае на развіццё гарадоў, яны вечныя? Напрыклад, блізасць гарадоў да заходняй мяжы заўжды будзе гарантаваць ім поспех? Ці змогуць усходнія населеныя пункты, якія трапілі ў гэткую катэгорыю, якую мы назвалі «усходняя бездань», калісьці пазмагацца за месца пад сонцам? Трэба, конечно, разумець, што у нас ёсць некалькі, так скажем, у грамадстве распаўсюджаных меркаванняў. Першае меркаванне, што няма розніцы паміж захадам і ўсходам. І калі мы кажам пра беларусаў як пра грамадзян, то сапраўды каштоўнасна адрозненняў не вельмі шмат. Але калі мы пачынаем гэта перакладваць на геаграфію, то геаграфія гэта, канешне ж, аб'ектыўны фактар, які ўплывае на развіццё таго ці іншага горада, краіны і гэтак далей, іншага месца. І чаму, зноў жа, усход, ён праблемы мае комплексныя, так? Там фізічна па колькасці менш гарадоў, чым на захадзе. Гэта, зноў жа, звязана, я думаю, у тым ліку і з гісторыяй. Мы памятаем там і войны, якія былі даволі, насамрэч, даўней гісторыі. Гэта трэба зразумець, што гэта як бы праблемы, якія цягнуцца стагоддзямі. Захад заўсёды меў гэтыя больш шчыльныя сувязі з Польшай, з Літвою. Сувязі не толькі культурныя, так, але і гандлёвыя, і гэтак далей. Таму, канешне, гэтыя гарады зараз маюць, заходнія гарады маюць зараз, мы назвалі гэта бустеры развіцця. Мяжа гэта заходняя з'яўлялася моцным драйверам. Зараз, канешне же, не, але трэба разумець, што тым не менш усё роўна будзе даваць нейкую added value, нейкую дадатковую вартасць для развіцця гэтых гарадоў. Ну так, няма турыстаў, турысты бліжэйшым часам хутчэй за ўсё не з'явяцца ў той жа Гродно ці Брэсце. Але эканоміка ўсё роўна будзе ісці больш шпаркая. На ўсходзе ж праблема тым, што гарады на ўсходзе мяжуюць з такімі ж беднымі, неразвітымі гарадамі той же России, например. Так, мы ведаем, что Псков это унізе по якости жыцця, по заробках у самой Российской Федерации. Так. Тому, конечно же, калі няма таких региональных драйверов, то и не могут гэтыя
раёны, рэгіёны развівацца паспяхова. Таму, канешне ж, хутчэй за ўсё, ва ўсходніх гарадах бездна не будзе працягвацца. Больш за то, яна будзе толькі пагаршацца. Трэба разумець, што у беларускай дзяржавы няма на дадзены моманце рэсурсаў развіваць нейкія рэгіёны, так вот, каб взяў і ўсё змянілася. Александр Лукашенко ездзіў у Оршу ў 18 годзе і збіраўся яе аднавіць з пепла, і у прынцыпе нічога не атрымалася. Хоць былі створаны розныя умовы спрыяльныя для бізнеса, былі выдадзены розныя крэдыты, розныя кампаніям прымушаліся, не прымушаліся ісці ў гэты раён, развіваць яго. У прынцыпе, у Оршы сітуацыя кардынальна не змянілася. Гэта як быў даволі адсталы рэгіён, так ён і застаецца гэтым даволі адсталым рэгіёнам. Мы кажам толькі пра адзін рэгіён, які складаецца там з горада і некалькіх невялічкіх гарадкоў побач з ім. Так. То бок нават у такіх памерах сённяшняя беларуская дзяржава не спраўляецца. І тут важна разумець, што трэба даходзіць увогуле да гэтага падыхода, што тут ёсць нейкі паміраючы рэгіён, мы іх спрабуем неяк падцягнуць. Зараз няма такіх рэсурсаў, каб выратоўваць паміраючыя рэгіёны. Гэта аб'ектыўная сітуацыя. Агулам ёсць два падыхода да гэтай праблемы. Калі краіна заможняя, вялікая, так, у ёй ёсць нейкія вось гэтыя драйверы рэгіянальныя, ёсць адстаючыя рэгіёны. Заможняя вялікая краіна можа дапамагаць сваім адстаючым рэгіёнам. Так можа рабіць, напрыклад, Швецыя. Калі у ця краіна не вельмі багатая, рэсурсаў не так шмат, то трэба рабіць стаўку якраз такі на гэтыя рэгіянальныя драйверы, каб гэтыя рэгіянальныя драйверы і ўвогуле цягнулі не толькі сябе, а цягнулі і раёны вакол сябе. Бо трэба разумець, што, умоўна кажучы, Салігорск, ён з'яўляецца месцам для працы не толькі для жыхароў Салігорска, а для тых раёнаў, якія побач за ім. Так і гэтак далей. Тое ж сама тычыцца і Полацка, Новаполацка. Тое ж сама тычыцца і Брэста, і Гродна, да? Тому гэтыя гарады, якія цягнуць раёны вакол сябе. І трэба не замінаць ім, так? Трэба ствараць такія ўмовы, якія якраз такі паспяховым гарадам будуць даваць магчымасць далей развівацца. Бо рэсурсаў гэтую усходнюю бездань падымаць зараз няма. Сапраўды, я прыгадваю тут і размову з Іванам Шчадранком, дырэктарам фонда «Інтэракцыя», з якім мы записывалі летась адзін з выпускаў нашага падкаста. Ён таксама казаў, што падтрымліваць аднолькава абсалютова усіх наўрад ці трэба, і наадварот варта стымуляваць тых, у каго ёсць магчымасці для росту, тады і іншым за кошт гэтага будзе лепей. Хацеў цябе яшчэ спытаць, што гарадам у 2021-2022 годах рабіць з вынікамі рэйтынга? Як сённяшнія рэгіянальныя ўлады могуць ім скарыстацца? І як правільна ацэньваць вынікі мясцовым жыхарам, ды не ўпасці ў яшчэ большую дэпрэсію? Калі мы гэты рэйтынг спачатку думалі пра яго, пра стварэнне гэтага рэйтынга, канешне ж, адна з мэтаў гэтага рэйтынга была стымуляваць у тым ліку мясцовыя ўлады развіваць свае гарады. Тады, у 19 годзе, паміж гарадамі пачыналася канкурэнцыя. Гарады пачыналі спаборнічаць за розныя рэчы. За заходнія праекты, за інвестыцыі, за бюджэтныя грошы з бюджэту краіны. Так? Пачыналася вось гэта канкурэнцыя, і нам падавалася гэта вельмі правільны момант для стварэння такога рэйтынга, які бы паказваў гарадам, працаваў бы вось як Doing Business. Так? Doing Business паказвае, напрыклад, самы вядомы рэйтынг адносна умоваў вядзення бізнесу, ён паказвае, як бы, дзе твае хібы, як ты можаш па гэтаму рэйтынгу рухацца наперад, як ты можаш займаць больш высокае месца. Што таксама ўплывае там на імідж, там, умоўна кажучы, краіны. Мы хацелі тое ж самае прыблізна паўтарыць і з рэйтынгам гарадоў для беларускіх мясцовых уладаў. І мы пачыналі над гэтым працаваць, і нават быў інтарэс у мясцовых уладаў. Вот я заўсёды расказваю гэту гісторыю. У нас нават была сустрэча са старшынёй брэсцкага гарвыканкама, з спадаром Рагачуком. Ён сам нас запрасіў на гэту сустрэчу, і мы разам з ім абмяркоўвалі рэйтынг, і ён казаў: вось, я якраз хачу, каб Брэст у рэйтынгу абагнаў Гродна, бо як гэта так, Гродна на другім месцы, а Брэст толькі на трэцім. Што трэба зрабіць, каб мы яго ў наступным годзе абагналі, так? І вось гэта был правільны накірунак. У сённяшніх рэаліях зразумела, што мясцовым уладам не толькі не да законаў, але і не да рэйтынгаў. Таму, канешне же, я думаю, прямо зараз гэта рэйтынг і можа быць цікава проста паглядзець, параўнаць сябе ў параўнанні з іншымі гарадамі, бо зноў жа такіх аглядаў не так шмат. І для мясцовых кіраўнікоў гэта можа быць карысна нейкая інфармацыя, паглядзець, дзе яны прысядаюць, дзе чагосьці не хапае. Умоўна кажучы, калі перамены будуць
адбывацца, тады гэты рэйтынг можа выкарыстоўваць зусім па-іншаму. Калі нейкія рэгіёны будзе бачна, што, умоўна кажучы, маленькая колькасць дактароў у нейкіх рэгіёнах у цэлых, так, там могуць, напрыклад, гэта можа быць абгрунтаваннем для стварэння бальніц і гэтак далей. Да? Калі улады пачнуць глядзець і сапраўды дбаць пра развіццё сваіх гарадоў і рэгіёнаў, тады, канешне, будзе карысна. Калі іх гэта не вельмі цікавіць, а зараз гэта не вельмі цікавіць, то тады, канешне, карысць ад рэйтынга меншая. Калі мы кажам пра людзей, то для людзей гэта можа быць такім маршрутам, да, па гарадах. Яны могуць разумець, у які горад лепш пераязджаць, напрыклад, дзе лепш жыць, дзе лепш купляць кватэру і гэтак далей. Бо для іх гэта можа быць такім падручнікам па беларускім гарадам, па беларускай геаграфіі. Бо зноў жа, калі мы разумеем, што ў гэтым годзе па прагнозах эканамістаў будзе назірацца ў краіне рэцэсія, хутчэй за ўсё будуць цяжкасці з працай. Будзе павялічвацца працоўная міграцыя. Хтосьці будзе выязджаць за мяжу, хоць гэта і даволі цяжка зараз з закрытымі межамі, але ўсё роўно хтосьці будзе спрабаваць заязджаць на мяжу, але большасць насамрэч будуць шукаць працу ўнутры Беларусі. Вось для гэтых людзей гэта таксама рэйтынг можа быць карысным. Як ты лічыш, якія фактары павінны ўплываць на развіццё нашых гарадоў пэўнай такой Беларусі здаровага чалавека? Як у той жа заходняй Еўропе людзі выбіраюць, дзе ім жыць? Бо мне здаецца, што ў нас шмат хто арыентуецца на тое, абы грошы плацілі, і іншыя фактары наогул ігнаруюць. А як па-нармалёваму мае быць? Фактар жа ёсць некалькіх тыпаў, так? Вось першы тып, пра які мы казалі, вось гэта, умоўна кажучы, геаграфічныя фактары. Калі горад знаходіцца на ўсходзе, так, Беларусі, то, канешне, яму будзе цяжка. Мяжы заходняй няма, з Еўрасаюзам яна не з'явіцца. Гэта рэч, на які ты не можаш паўплываць. Але што можна зрабіць, каб гэты горад пачаў насуперак нават нейкім аб'ектыўным фактарам все роўно развівацца і ісці ўверх. Насамрэч, гэта, канешне же, тое, што называецца дух самого горада і актыўнасць гарадской супольнасці. Бо актыўнасць гарадской супольнасці ўплывае адразу на ўсе сферы. Яна ўплывае на якасць жыцця, яна ўплывае на якасць кіравання, яна ўплывае на колькі дынамічна будзе развівацца бізнес і гэтак далей. А такія рэчы, яны наўпрост звязаны з празрыстасцю кіравання мясцовага, з мясцовым самакіраваннем, з прыняццём рашэнняў на мясцовым узроўні. Людзі робяцца больш актыўнымі, яны пачынаюць пра штосьці больш хвалявацца, калі яны разумеюць, як на гэта можна паўплываць. Калі людзі будуць жыць у моўным крычы і будуць разумець, як яны могуць гэты крычу палепшыць сваімі асабістымі дзеяннямі, то тады яны пачнуць гэта рабіць. Калі з'яўляюцца гэты механізмы, людзі пачынаюць у іх удзельнічаць. Умоўна кажучы, яны могуць пайсці абіраць свайго мэра, абіраць нового мэра, шукаць нейкія праекты, яны могуць неяк паляпшаць гарадское асяроддзе, і тады вось гэтыя гарады будуць развівацца. Іншых шляхоў, на жаль, няма. Просто нават вертыкальна, як мы ўжэ абмеркавалі, вертыкальна дасылаць грошы з цэнтру ў нейкі горад, гэта не будзе дапамагаць. Важна, каб гарадская супольнасць, яна была актыўная, каб яна з'яўлялася ўнутраным драйверам развіцця. Па выніках, канешне ж, напрошваецца і пытанне пра рэформы, пра змены, перамены. І мне хацелася б паразмаўляць больш канкрэтна, бо, зразумела, можна пра нешта глобальнае казаць кшталту рэформы мясцовага самакіравання. Але гэта глобальная рэформа, яна дасць вынік, калі яе правільна праводзіць, але яна аддаленая па выкананні, расплывістая, і не так проста зразумець, у ёй не так проста разабрацца. І я магу пачаць і вось прайсціся па тых бустарах развіцця, якія мы вылучылі ў рэйтынгу. Вось турызм стымуляваў нашыя гарады. Чым больш да цябе прыязджала замежных гасцей, тым больш даводзілася ўладам мясцовым клапаціцца аб горадзе, яго жыхарах, неяк наладжваць сувязі з іншымі гарадамі, мне здаецца. І зразумела, што гэта ўсё дзейнічала, пакуль турысты былі гатовыя прыязджаць у мірную спакойную Беларусь, а не тое, што мы маем зараз, ды яшчэ ў даковідныя часы. Але тым не менш. І вось тут адна з такіх маленькіх рэформ ці новаўвядзенняў з вялізным вынікам, мне здаецца, быў бы допуск лоўкостараў у рэгіянальныя гарады. Ды каб турыстам замежным давалі пры гэтым яшчэ і візу. А мясцовыя маглі б, дзякуючы гэтаму, яшчэ і ў адпачынак танней лятаць, адкрываць для сябе новыя краіны і стандарты жыцця, адпаведна. Быў бустар у відзе блізасці да заходняй мяжы. І вось тут усходнія ды іншыя куткі, мне здаецца, маглі б умацоўваць свае пазіцыі, развіваючы буйныя лагістычныя цэнтры. У нас жа тыя самыя кітайцы шмат чаго заўжды возяць, ці вазілі, ды расейцы. Але ў выніку без лагістычных цэнтраў гэта асабліва прастымуляваць немагчыма. Блізасць да сталіцы стымулюе гарады.
Але тыя, хто далей ад іх, можна развіваць проста хаця б палепшыўшы транспартную сетку. Бо яна вельмі адсталая. Не да ўсіх абласных цэнтраў ёсць якасныя шашы. Што ўжо казаць пра рэгіянальныя гарады і стан тамтэйшых дарог. Што казаць пра чыгунку. З Гомеля да Варшавы нават няма прамога цягніка, хоць па Палесі чыгунку праклалі яшчэ ў 19 стагоддзі. І мне здаецца, такія дробныя пераўтварэнні і новаўвядзення яны маглі б вельмі істотна палепшыць стан нашых рэгіянальных гарадоў. А што, на твой погляд, трэба рабіць? Евген, ты пералічыў практычна ўсё, што толькі магчыма. Я, мабыць, дадам некалькі такіх дробных момантаў. Важна, канешне, каб ёсць гэта сувязь паміж сталіцай і увогуле рэгіёнамі. Сталіца, яна традыцыйна ў шмат якіх краінах яна высмоктвае весь патэнцыял усёй краіны. Яна тое месца, дзе канцэнтруецца, яна в англійскай мове capital, сталіца, capital у тым сэнсе гэта слова і сталіца, і капітал, да? Бо гэта тое месца, дзе знаходзіцца фінансавы, чалавечы, рэсурсны капітал усёй краіны. З аднаго боку, гэта не так і кепска. Так, бо лепш людзі будуць з'язджаць у Мінск, умоўна кажучы, з Гомеля, чым яны будуць з Гомеля з'язджаць у нейкія іншыя гарады іншых краін. Так, то бок ён все-таки дазваляе людзям, якія хочуць чагосьці лепшага, так, лепшых умоў жыцця, больш высокіх заробкаў, гэта все-таки нейкая альтэрнатыва свая ўласная, чым замежная альтэрнатыва. Таму не так кепска, што сталіца гэта все высмоктвае, але важна, каб рэгіёны таксама былі былі паўнавартаснымі. Як гэта рабіць? Напрыклад, развіваць мясцовую інфраструктуру. Умоўна кажучы, напрыклад, транспарту. Так, у нас традыцыйна якія дарогі будуюць? Мінск-Гродна, Мінск-Гомель, Мінск-Віцебск. Так, будуюць дарогі, якія звязваюць у першую чаргу абласныя цэнтры і Мінск. Але насамрэч трэба развіваць мясцовую сетку дарог. Трэба, каб людзям, бо часта, умоўна кажучы, з паставаў у Шаркавішчу, гэта суседнія там раёны, няма нават прамых аўтобусаў. Ты можаш туды даехаць толькі, калі ёсць нейкія маршруткі, якія едуць у Мінск. Да? І ўсё гэта звязана са сталіцай. Але калі вы пачынаеце развіваць мясцовую сетку, гэта павышае мабільнасць людзей на мясцовым узроўні. Ім пачынае прасцей. Яны разумеюць, што яны, калі не могуць знайсці працу ў Шаркаўшчыне, яны будуць шукаць працу ў глыбокім ці ў паставах, бо яны ведаюць, што туды даехаць для них 30 хвілін на маршрутцы, і гэта не праблема. І гэта павышае якраз такі патэнцыял усіх гэтых раёнаў. Да, гэта стварае сінергетычныя эфекты. Бо вельмі важна развіваць гэтую мясцовую інфраструктуру сувязі паміж гарадамі на месцах. Тады гэта будзе даваць бустер гэтым усім рэгіёнам развіццё, а не дапамагаць людзям з'язджаць на працу ў Мінск. Калі ты сядаеш там у Полацку і едзеш зранку ў Мінск працаваць. Гэта неправільна. Так не варта рабіць. Варта якраз такі на мясцовым узроўні гэта рабіць усё ніжэй, каб людзі там перамяшаліся, каб яны былі ў сваіх рэгіёнах, і там у іх былі магчымасці для жыцця, для развіцця, для якасці жыцця і гэтак далей. Таму тут мінскацэнтрычнасць гэта кепска. Тое ж тычыцца і універсітэтаў. Вельмі шмат у Беларусі універсітэтаў знаходзіцца ў сталіцы, палова ўсіх універсітэтаў. Гэта вельмі шмат, так нідзе няма. Умоўна кажучы, у Брэсце там 3-4 універсітэты, у якім-небудзь Львове ці ў Вінніцы іх будзе больш 10. Так? Трэба разумець, што універсітэтаў павінна быць больш у рэгіёнах. Універсітэты дапамагаюць моладзі заставацца ў гарадах. А моладзь у гарадах гэта ж якраз такі і драйвер для гарадоў. Так? Гэта зусім змяняе дынаміку ў гарадах, у грамадстве. Пачынае развівацца больш актыўная сфера культуры, і сфера адпачынку і гэтак далей. Тое ж тычыцца і да нейкіх дзяржаўных установаў. Все дзяржаўныя установы у нас сканцэнтраваны у Мінску, гэта таксама не вельмі добра. Да? Нават з той же Беларуснафтай. Беларуснафта раней была штаб-кватэра ў Гомелі. Все бачылі гэты будынак, які быў, канешне, не хмарачос, але па гомельскіх мерках такі заважны вялікі будынак. Так? Трэба рабіць так, каб у нейкіх і карпорацыі, і дзяржаўныя органы былі больш размеркаваны па ўсёй краіне. Файна, калі так все і будзе. Я хацеў яшчэ пра будучыню рэйтынга паразмаўляць, бо, здаецца, пасля 20-21 года той жа фактар, як турызм, будзе ўсё меншую значнасць мець. І як яго тады адэкватна ацэньваць? Ці зменіцца нешта наогул у краіне за гэты час? Бо, здаецца, зараз усё зафіксавалася і паскорана дэградуе, што нават па беларускіх мерках асаблівых пераменаў не варта чакаць. Ці мае тады сэнс ствараць рэйтынг беларускіх гарадоў у гэтым годзе? Могуць пытаць некаторыя. Як ты лічыш? Канешне ж мае. Па-першае, за гэтымі ўсімі зменамі трэба назіраць. Гэтыя ўсе змены трэба нейкім чынам апісваць. І ў гэтым адна таксама з мэтаў рэйтынгу. Бачыць тыя тренды, тыя тэндэнцыі, якія ёсць.
калі турызм памрэ ў Беларусі, што ў прынцыпу ўжо, я думаю, де-факта і сталася, мы гэта зафіксуем у гэтым рэйтынгу. І будзе бачна, як гэта паўплывае ў тым ліку, напрыклад, і на пазіцыі гэтых гарадоў. Да? Вельмі важна працаваць над гэтым, вельмі важна думаць, як палепшаць. Мы заўсёды думаем кожны год перад распрацоўкай новага рэйтынгу, мы заўсёды думаем, як яго палепшыць, што туды дадаць. Нам заўсёды цікава, што людзі скажуць. Зноў жа, адзін з выклікаў, што інфармацыя робіць толькі менш і не робіцца больш. Вось, напрыклад, зараз з дэмаграфіяй нават ужо праблемы. Мы ў рэйтынгу 2020 года выкарыстоўвалі дадзеныя за 19 год. Дадзеныя застаюцца засакрэчанымі, таму хутчэй за ўсё мы іх не будзем ведаць і ў гэтым годзе, калі будзем рыхтаваць рэйтынг. Таму, канешне, гэта пэўныя выклікі, але мы будзем заўсёды думаць, як гэты рэйтынг палепшаць, як рабіць так, каб пры дапамозе. Рэйтынг — гэта такая наша лупа. Мы пры гэтай лупай глядзім на краіну і знаходзім штосьці цікавае, дзелімся гэта з іншымі людзьмі і далей будзем рабіць гэтую даследчую дзейнасць. Будзем спадзявацца, што так і будзе. Дзякуй за такую плённую размову, а я нагадваю нашым слухачам, не забывайцеся на рэгіянальныя гарады нашы родныя, каб зусім не ўмёрлі. А таксама дасылайце свае думкі па паляпшэнні рэйтынгу беларускіх гарадоў у будучыні на кантакты Цэнтра новых ідэй. Дзякуй всім слухачам, дзякуй, Евген, цудоўны падкаст. Рады, што мяне паклікалі. Будзем на сувязі. Да пабачэння.